Пункты пропуску на мяжы Польши з Беларусю закрытыя амаль 2 тыдні таму і зноў запрацуюць апоўначы 25 верасня. Адпаведную заяву зрабіў прэм'ер-міністр Дональд Туск. Улічваючы, вядома, таксама эканамічныя інтарэсы польскіх перавознікаў, мы палічылі, што гэтая прафілактычная захада выканала сваю мэту. І, вядома, гэты інструмент застаецца ў нашых руках. Калі будзе неабходнасць, калі будзе рост напружанасці або агрэсіўных паводзінаў каго-небудзь з нашых суседзяў, мы не будзем вагацца і зноў пастановім закрыць памежныя пераходы. 12 верасня Польша закрыла рэшту памежных пераходаў з нашаю краіною, паслаўшыся на небяспеку ад вучэнняў Захад-2025. Прыпынены быў не толькі пасажырскі рух, але і чыгуначны транзіт грузаў маршрутам Кітай-Еўразвяз, што выклікала занепакоенасць Пекіну. У выніку ў Варшаву прыбыў кіраўнік МЗС Кітаю Уан І, які сустрэўся са сваім польскім калегам Радославам Сікорскім. Польскі бок казаў пра неабходнасць спыніць гібрыдныя атакі на мяжы, заарганізаваныя рэжымам Лукашэнкі, ды заклікаў вызваліць з турмы журналіста і дзеяча польскай меншасці ў Беларусі Анджэя Пачобута. Пасля гэтага кітайская дэлегацыя наведала ўжо Менск, дзе правяла перамовы з Лукашэнкам. Наколькі Пекін паўплываў на рэжым Лукашэнкі ў пытанні развязання праблемных пытанняў з Польшаю. Меркаваннем на гэты конт падзяліўся ў эфіры студыі Белсат публіцыст, галоўны рэдактар Белсат.пл Михал Кацевич. Это дипломатическая игра, и все надеемся, что результатом этой игры было такое давление на режим Лукашенко и такое давление при помощи закрытия границы, что наконец-то часть этих условий, которые для Польши являются главными, значит, освобождение Анджея Почобута и, пока обещание, поэтому что будет дальше, мы посмотрим, обещание закончения кризиса на границе польско-белорусской и спокойно просто вокруг этой границы. Мы этого ждем, и как будет, это увидим в ближайшие часы, в ближайшие сутки просто. Тым часам старшыня Саюзу палякаў у Беларусі Анжэліка Боры змагла наведаць у калоніі палітычнага вязня Анджэя Пачобута. Я атрымала дазвол на наведванне. Сёння я бачылася з Анджэем у калонію ў Новаполацку. Ён перадае цёплыя прывітанні ўсім сябрам і незнаёмым. Ён пачуваецца добра псіхічна, атрымоўвае лекі, дзякуе ўсім за памяць. Сказаў, што Бог вызначыць кожнаму ягоны шлях. Журналіста і аднаго з лідараў польскай меншасці ў Беларусі Анджэя Пачобута затрымалі ў 2021 годзе. У лютым 2023-га Дмітрый Бубенчык у гарадзенскім абласным судзе пакараў яго 8 гадамі калоніі ўзмоцненага рэжыму. Паводле праваабаронцаў вязня скіроўвалі ў штрафны ізалятар, а потым перавялі ў памяшканне камернага тыпу. Вядома, што Пачобут мае праблемы са здароўем. Між тым, напярэдадні на супольным паседжанні камітэтаў Еўрапарламенту афіцыйна прэзентавалі намінантаў на прэмію Андрэя Сахарова, найвышэйшай праваабарончай узнагароды Еўразвязу. Сярод іх Анджэй Пачобут. Аўтобусныя перавознікі аднаўляюць рэйсы ў Польшу і Нямецчыну. Гэта звязана з анансаваным адкрыццём пасажырскага пункту пропуску Тэрэсполь-Берасце. Гэтак першы рэйс прадпрыемства Менск-Транс са сталіцы Беларусі ў Варшаву выправіцца ўжо сёння о 19 гадзіне. У зваротным кірунку на заўтра о 21. Пра аднаўленне рэйсаў у Польшу паведамляе таксама Экалайнс. Пасля закрыцця пункту пропуску ў Тэресполі беларускія перавознікі шукалі іншыя маршруты. Гэтак даехаць да Варшавы з Менску можна было, напрыклад, праз Латвію. Прэзідэнт ЗША Дональд Трамп значна змяніў сваю пазіцыю наконт расійскай агрэсіі супраць Украіны. Цяпер амерыканскі лідар думае, што Кіеў мае шансы вярнуць акупаваныя тэрыторыі. Пра гэта Трамп напісаў у сваёй сацыяльнай сетцы True Social па выніках размовы з Уладзімірам Зеленскім у Нью-Йорку на палях Генеральнай асамблеі ААН. Пасля таго, як я пазнаёміўся і цалкам зразумеў ваенную да эканамічную сітуацыю ва ўкраіне і Расіі, а таксама ўбачыў эканамічнай цяжкасці, якая яна выклікае ў Расіі, я думаю, Украіна пры падтрыманні еўрапейскага звязу цяпер у становішча, якое дазваляе змагацца і вярнуць сабе ўсю краіну ў яе першапачатковых межах. З часам і пры фінансавым падтрыманні Еўропы, у прыватнасці НАТО, аднаўленне межаў, з якіх пачалася гэтая вайна, цалкам рэальная. Чаму б і не? Трамп зазначыў, што вайсковыя дзеянні ва ўкраіне моцна б'юць па расійскай эканоміцы, а саму Расію назваў папяровым тыграм. Амерыканскі прэзідэнт заклікаў Еўропу і НАТО актыўней дапамагаць Украіне, ды запэўніў у падтрыманні Кіева з боку ЗША. Між тым, раней Трамп неаднаразова выказваў сумневы ў здольнасці Украіны даць адпор расійскай агрэсіі і прапаноўваў Кіеву саступіць тэрыторыі дзеля спынення агню.
Уладзімір Зеленскі назваў апошнюю сустрэчу з Трампам вельмі прадуктыўнай і зазначыў, што цяпер амерыканскі лідар значна лепш разумее сітуацыю. На меркаванне Зеленскага, Трамп адзіны, хто можа паўплываць на пазіцыю Кітаю, які са свайго боку можа націснуць на Пуціна і прымусіць таго спыніць вайну. Гвалтоўнае знікненне і адвольнае затрыманне. Група незалежных экспертаў Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў у сваёй заяве асудзіла спробу выдварэння і наступнае выкраданне беларускага апазіцыйнага палітыка Міколы Статкевіча. Яны заклікаюць улады Беларусі даць інфармацыю пра месцазнаходжанне і стан здароўя палізняволенага. Рэжым Лукашэнкі вызваліў Статкевіча ды групу іншых палітвязняў 11 верасня у выніку пагаднення ў ЗША. Іх даставілі на мяжу з Літвой, аднак Статкевіч адмовіўся пакідаць краіну. Дзе ён цяпер, невядома. Тыдзень таму Лукашенко пацвердзіў, што вязня забралі ў Беларусь, аднак больш інфармацыі на гэты конт не даў. Сілавікі не дазваляюць палізняволенай правесці жыццёва неабходную анкалагічную аперацыю. На сітуацыю звяртаюць увагу праваабаронцы гомельскай вясны. Ірыну Левіну затрымалі ў канцы чэрвеня проста на ганку мазырскага анкалагічнага дыспансеру. Некаторы час жанчыну трымалі ў следчым ізалятары ў Гомлі, аднак пазней адпусцілі праз стан здароўя. Дактары пастанавілі, што адзіны шанс уратаваць жыццё пацыенткі – тэрміновая аперацыя перасадкі коснага мозгу. І далі Ірыне скіраванне ў Менскі навукова-практычны цэнтр хірургіі, транспланталогіі і гематалогіі. Аперацыю прызначылі на 7 кастрычніка, аднак паехаць у сталіцу жанчына не можа. Для гэтага патрэбны дазвол следчага, які вядзе ейную справу. Аднак супрацоўнік карных органаў такога дазволу не дае. У Менску 52-гадовы рабочы загінуў падчас выканання рамонтных працаў у цэху аднаго з прадпрыемстваў. Ягоны 38-гадовы калега цяпер у лякарні ў цяжкім стане. Мужчыны дэмантавалі металічную канструкцыю, калі тая абрынулася, і два работнікі упалі з вышыні каля 6 метраў. Што сталася прычынаю здарэння, высвятляюць следчыя. Смяротная аварыя на Гомельшчыне. У вёсцы Маркавічы загінуў кіроўца цяжкавіка. Паводле папярэдняй інфармацыі ДАІ, 61-гадовы мужчына за стырном цяжкавіка ГАЗ не даў рады з кіраваннем, з'ехаў на правую збочыну, пасля чаго аўта ўрэзалася ў дрэва і слуп, ды перавярнулася. Ад атрыманых траўмаў кіроўца цяжкавіка загінуў на месцы. Ён не быў прышпілены пасам бяспекі. А ў Менску п'яны 33-гадовы кіроўца не справіўся з кіраваннем і пашкодзіў 9 прыпаркаваных аўтамабіляў. Супрацоўнікі ДАІ, якія прыбылі на месца здарэння, даставілі мужчыну і ягоную 18-гадовую пасажырку ў медычную установу для агляду. Ён паказаў ступень ап'янення кіроўцы 3,23 праміля. Гэта суадносіцца прыкладна з 1,5 бутэлькамі выпітай гарэлкі. Паводле медыкаў, пры дозе больш за 3,5 праміля у чалавека можа наступіць алкалагічная кома і смерць. Супраць кіроўцы склалі адміністратыўныя пратаколы, ягонае аўта адправілі на штрафную стаянку. Больш поўная інфармацыйная карціна дня ў вечаром эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Я ж з вамі развітваюся, ды і заклікаю падпісвацца на сацыяльныя сеткі Белсату і да актыўнасці пад гэтым выданнем у Ютубе. Аднак памятайце пра бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.